Нягледзячы на тое, што ўдзельнікаў форуму падзяляюць немалыя адлегласці і хвалююць адны і тыя ж пытанні, вольны час, працаўладкаванне, перспектывы. На сустрэчы ў гарвыканкаме маладыя людзі з падмаскоўных мыцешчаў цікавіліся працай Баранавіцкага дзяржаўнага ўніверсітэта, працаўладкаваннем яго выпускнікоў, задалі пытанне аб тым, як часта пакідаюць баранавічане свой родны горад у пошуках працы за мяжой. Это важно. Ребята ездят, общаются, заводят друзей и потом встречаются и меняются мнениями. И благодаря этому делают свой город лучше. Хотелось бы наладить, конечно, общение между вузов, потому что когда ребята учатся в университете, это золотые годы. Они в это время могут попробовать себя в разных амплуа. Это и повысит уровень ребят, и откроет, и раскроет их потенциал. И творческий, и научный, ну и внутренний. Усталяванне сяброўскіх сувязяў паміж юнымі пакаленнямі дзвюх краін і развіццю іх творчага патэнцыялу – асноўная мэта фестывалю, якая, на думку ўдзельнікаў, была дасягнутая. Очень хорошая атмасфера, организация на высшем уровне. Мы будем чаще общаться, принимать какие-то концерты, какие-то фестивали, программу, делиться опытом. Это будет, наверное, взаимное партнерство. В Беларуси отличная, то есть отличная организация, все четко идет по плану, мероприятие очень насыщено. Да, форум растет, привлекается больше культурной составляющей. На прыёме, да і на працягу фестывалю не раз было сказана пра ролю моладзі ў вырашэнні задач, якія стаяць перад нашым грамадствам. А сацыяльна актыўная моладзь, на думку ўдзельніку мерапрыемства, можа стаць гарантам дэмакратычнай, моцнай, незалежнай дзяржавы.